Ці можна быць ЛГБТК+ і веруючым? Так, і гэта цалкам магчыма. Існуе мноства інклюзіўных рэлігійных супольнасцяў, якія тлумачаць святыя пісанні праз прызму любові, а не асуджэння. Сапраўды, доўгі час лічылася, што большая частка рэлігіяў, а ў асаблівасці хрысціянства, іслам і іудаізм, ставяцца да ўсіх формаў негетерасексуальнасці адназначна негатыўна, як да граху. Аднак пры больш пільным вывучэнні розных рэлігійных традыцыяў удалося ўбачыць, што гома і бісексуальнасць успрымаюцца як не проста магчымыя, але як ухваленыя. Нароўні з гетэрасексуальнасцю формы адносінаў у рэлігійных уяўленнях розных народаў, і тое, што затым гэтыя народы сталі негатыўна ставіцца да гома і бісексуальнасці, было наступствам каланізацыі гэтых народаў еўрапейцамі. Многія рэлігіі ўсходу, у прыватнасці будызм і індуізм, абсалютна нейтральна ставяцца да негетэрасексуальнасці. Што ж да хрысціянства, то з канца 60-х гадоў у розных хрысціянскіх цэрквах пачаліся дыскусіі наконт становішча лесбіянак і геяў і ў больш шырокім кантэксце наконт прызнання цэрквамі сексуальнай і гендернай разнастайнасці. Гэтыя дэбаты прывялі да таго, што цэлы шэраг цэркваў змянілі сваё стаўленне па пытаннях сексуальнай арыентацыі і гендернай ідэнтычнасці. У выніку, зараз даволі вялікая колькасць цэркваў прызнаюць сексуальную і гендерную разнастайнасць, дабраслаўляюць шлюбы і партнёрства аднаполых параў, пасвячаюць ЛГБТК+ асобаў у пастары і епіскапы. Гэтыя змены не адбываліся хутка. Падобныя працэсы ідуць і ў іудаізме, і ў ісламе. Паступова адбываецца асэнсаванне таго, як гамафобія прыйшла ў гэтай рэлігіі, што гэтаму садзейнічала і ў якім кантэксце і як яны могуць зараз працягваць мяняцца, становячыся больш адкрытымі для негетерасексуальных паслядоўнікаў.